Слухайте, я вот сижу и думаю, як же это пашанцавала румынам? Тимох, ты не выспался? Якія румыны? Ну, глядзіце, адносна невялікі народ. У еўрапейскай гісторыі не сказаць, што дужа засвяціўся. А вось глядзі ты. У канцы 19 стагоддзя пісьменнік Брэм Стокер, які, дарэчы, у этой Румыніі нават не бываў ні разу, узяў і напісаў гатычны раман пра аднаго з сапраўдных гістарычных персанажаў Румыніі, пра валашскага князя Ўлада Цэпіша. І бінга! У Румыніі раптам з'явіўся свой турыстычны брэнд «Граф Дракула». А ў сусветным кінематографе з'явіліся вампіры, на якіх, дарэчы, гэты кінематограф вельмі неблага зарабіў грошай. Вось бы і ў нас так. Дык адкуль у нас вампіры, да яшчэ з графскага тытула. Адзіная надзея на Стэфана Баторыя была, ды і той нармальны аказаўся. А вось і не. Ёсць у нашай гісторыі асоба, якая дакладна зацікавіла Брэма Стокера. І гэта гісторыя полацкага князя Усяслава Брачыслававіча. Ён, як і Ўлад Цэпіш, быў князем, пражыў неверагодна доўгае і насычанае жыццё і па народных паданнях умеў ператварацца ў ваўка. А значыцца, быў ваўкалакам. Вось пра яго падтрымаўся раман дык раман. А яшчэ і кіно якое-небудзь, блокбастер голливудскі. Да ўсё роўна. Там каты не здымаюцца, у іх то чэрці, то малпы, то ваўкі. А ў Беларусі пра што здымаюць? Да ні пра што, у іх грошай няма. Зрэшты, Голливуд, ён неяк сам сабе разбярэцца. Для нас, для беларусаў, Усяслаў па прозвішчу Чарадзей важны як першы магутны і паспяховы палітык у беларускай гісторыі, які зрабіў полацкае княства калыскай тутэйшай дзяржаўнасці. Усяслаў Брачыслававіч нарадзіўся дзесьці ў 1029 годзе ў горадзе Полацку. Летапісец з нагоды яго нараджэння занатаваў. Его же роди маці его от волхвования. Бысть ему язвено на главе его и волсви рекоша. Се язвено навяжи на н, доносить е до живота своего. Угу. А волхвование это что такое? А язвена? Да хто яго ведае, мне сказали, я и написал. Что такое нарадзіцца ад волхвавання і што такое язвена, не ясна. Некаторыя даследчыкі лічаць, што язвена гэта радзімая пляма, а іншае, што парэшткі плацэнты, якая засталася пасля родаў на галаве ў хлопчыка. Бацькам Усяслава быў паспяховы полацкі князь Брачыслаў Ізяслававіч. Брачыслаў кіраваў шмат год, здолеў пашырыць тэрыторыю свайго княства і, што вельмі важна, змог выбудаваць добрыя адносіны з Яраславам Мудрым, кіеўскім князем. А это была няпростая задача. Калі вы глядзелі адзін з нашых старых выпускаў пра князя Рагвалода, калі не глядзелі, то паглядзіце абавязкова, то памятайце, што ў адрозненне ад іншых княстваў Русі, дзе кіравалі збольшага нашчадкі легендарнага Рурыка, у Полацку кіравала зусім іншая дынастыя, дынастыя Рагвалодавічаў. І-з-за гэтага адносіны паміж Кіевам і Полацкам заўсёды былі вельмі няпростыя. У 1044 годзе Брачыслаў Ізяслававіч памёр. І яшчэ зусім малы Усяслаў, яму было каля 15 год, вымушаны быў узяць уладу ў княстве ў свае рукі. Наступныя 20 год пра Полацк амаль што няма ўзгадак у летапісах. А гэта магло значыць толькі адно. Ды ясна, летапісец памёр. Чего это я помер? Ничего я не помер. Не дочакайтеся. У мяне просто чарніла вось закончылася, так я бегаў па лавачках, шукаў, пакуль знайшоў. Гэта магло значыць толькі адно, што ў Полацку ў гэтыя 20 год усё было окей і проста не было пра што пісаць. Пры гэтым мы дакладна можам сказаць, што гэтыя 20 год Усяслаў не сядзеў на месцы. Ён перанёс дзядзінец горада з берага ракі Полаты на высокі ўзгорак на беразе Дзвіны і пачаў узводзіць на новым замчышчы першы каменны будынак на тэрыторыі Беларусі – храм Святой Сафіі. І храм гэта быў не проста храм, там была свая палітычная гісторыя. У 1020-х гадах Яраслаў Мудры пачаў будаваць храм Святой Сафіі ў Кіеве, які быў
амаль што дакладным касплеем іншай Сафіі, якая размяшчалася ў тагачасным праваслаўным цэнтры Канстанцінополі. У 1040-х годах сын Ярослава Мудрага Уладзімір пачаў узводзіць Сафію крыху паменш у Новгарадзе. Такім чынам яраславічы абазначалі сваю прэтэнзію на ўладу і прэтэнзію на сталічнасць двух гэтых гарадоў. Дык і ў Маскве была такая Софія? Дык Москвой тады нават не пахла. Ну так, да Масквы яшчэ цэлых 100 гадоў. У тагачаснай старадаўняй Русі былі іншыя цэнтры ўлады. І вось у межах ідэалагічнай барацьбы за такі цэнтр улады, барацьбы супраць яраславічаў, Усяслаў і пачаў будаваць сваю Сафію ў Полацку. Рэсурсаў у Полацку было няшмат, але нягледзячы на ўсе праблемы, семікупальны храм быў узведзены на беразе ракі Дзвіна. Арыгінальны будынак Сафіі, на жаль, не захаваўся, але калі вы спусціцеся ў падзямеллі цяперашняга храма на замкавай гары, то знойдзеце там фундаменты царквы 11 стагоддзя і зможаце дакрануцца да камянёў, да якіх дакранаўся сам Усяслаў Брачыслававіч. І вось 20 год усё ішло ціха і спакойна, покуль не здарылася нешта незразумелае. У 1065 годзе Усяслаў раптам абвесціў вайну і пайшоў паходам спачатку на Пскоў, а пасля на горад Новгарад. Новгарад ён захапіў, абрабаваў, сабраў сабой шмат палонных і зняў са святой Сафіі Новгарадскай званы. Якая муха яго укусіла, на што яму было гэта трэба, да сённяшняга дня незразумела. Бо Усяслаў не мог не ўсведамляць, якія наступствы будуць пасля гэтых дзеянняў. Дык можа, у яго грошай не хапала на званы для сваёй Сафіі, то ён і вырашыў у суседзяў пазычыць. Версія арыгінальная, але малаверагодная. Сцярпець такой абразы Кіеў не мог. У 1067 годзе 3 сыны Ярослава Мудрага, Ізяслаў, ён якраз тады ўжо быў кіеўскім князем, Святаслаў і Усевалад пайшлі ваяваць з Усяславам. Толькі вырашылі далёка не хадзіць і, помсцячы Усяславу, разрабавалі памежны горад Полацкага княства. Гэтым горадам быў горад Менск. Вось што бывае, калі не хадзіць да сямейнага псіхолага. Ну так, псіхолог, можа быць, тут нешта і вырашыў. Усяслаў спрабаваў уратаваць свой горад, але проста не паспеў. Ён змог дагнаць Яраславічаў толькі каля ракі Нямігі, дзе варожыя дружыны сышліся ў знакамітай бітве 3 сакавіка 1067 года. Бітва, відаць, скончылася нічым, хаця кіеўскія летапісцы запісалі перамогу сабе. Не здолеўшы пакараць Усяслава сілай, яраславічы пайшлі на хітрасць. Праз 4 месяцы яны запрасілі князя на перамовы, дзесьці ў раёне Оршы. Две дружыны сталі адзін насупраць другога па розных берагах Дняпра. Яраславічы пацалавалі крыж, паабяцаўшы, што калі Усяслаў прыйдзе да іх без дружыны, то яны не зробяць яму нічога злога. Усяслаў паверыў, пераплыў рэчку, але як толькі ён апынуўся на іншым беразе Дняпра, то яго схапілі, адправілі ў Кіеў і пасадзілі там у вязніцу, альбо ў пору, як тады казалі. Дарэчы, у летапісе захавалася прыгожая выява тых падзей, якія адбываліся на беразе Дняпра. Ну, па яго твары ўжо бачна, што ён нешта там падазраваў. Ну так, твар нейкі назіва змучаны. 14 месяцаў праседзеў Усяслаў Брачыслававіч у тым порубе, покуль раптам у 1068 годзе здзіўленага князя не дасталі з турмы самі кіеўляне. Справа ў тым, што ў гэты час на Кіеў напалі качэўнікі, полаўцы. Яраславічы выйшлі супраць іх біцца, але прайгралі. Тады жыхары Кіева запатрабавалі ў князя Ізяслава, каб ён раздаў ім зброю для самаабароны. Але князь чамусьці пабаяўся гэта рабіць і адмовіўся. А што робяць кіеўляне, калі ім улада ў нечым адмаўляе? Правільна, майдан. У 1068 годзе здарыўся першы кіеўскі майдан, на якім было вырашана нават намёты не ставіць. Кіеўляне проста выгналі Ізяслава з горада, а так як без князя жыць не змаглі, то дасталі з поруба Усяслава і пасадзілі яго на сталец. Дык гэта даўняя традыцыя ў іх? А нам казалі, што гэта амерыканскі госдэп фінансуе. А яны, аказваецца, гэтым ужо 1000 год забаўляюцца. Ну так, это цалкам тутэйшая прыдумка. Таямніцы старажытных майданаў і сакрэты самых першых лялькаводаў, інтрыгі, расследаванні
і кошты на пергамент у 12 стагоддзі. Всё гэта ў праграме «Вусы з карыны» на Белсаце. Подписывайтеся і ставьте падабайкі. Мы тузаем вусы гісторыі для вас. Усяслаў наладзіў абарону горада, раздаў людзям зброю, адбіў напад полаўцаў і, па ідэі, мусіў рукамі і нагамі трымацца за новае працоўнае месца. Таму што не было ў старадаўняй Русі вышэйшай кар'ернай прыступкі, чым кіеўскі сталец. Але праз 7 месяцаў, калі пакрыўджаны Ізяслаў разам з польскімі вайскамі з'явіўся пад сценамі Кіева, Усяслаў раптам ціхенька сабраў рэчы і збег назад у Полацк. Ха-ха, спужаўся. Чаму спужаўся? Можа, ён засумаваў? Дакладна спужаўся. Да засумаваў. Да не страшно ему было. Да засумаваў, Страшно кажу. было. Цыц, коцікі. Ну, на самой справе у гісторыкаў расходзяцца меркаванні наконт гэтай падзеі. Адныя кажуць, што Усяслаў проста сапраўды спужаўся і збег, войска спужаўся. Іншыя кажуць, што ён не меў права на кіеўскі прэстол. Ён жа ж рагавалодавічам быў, чужынцам у Кіеве, таму мясцовае насельніцтва яго б не падтрымала, таму проста вызваліў незаслужанае месца. Трэція даводзіць, што Усяславу гэты кіеўскі прэстол 100 гадоў быў не патрэбны. Ён марыў вярнуцца ў родны Полацк і зрабіў гэта, як толькі была магчымасць. Але патрапіць у Полацак Усяслаў не змог. Кіеўскі князь Ізяслаў пасадзіў там свайго сына, і такім чынам месца аказалася занятае. Таму Усяслаў вымушаны быў збегчы на поўнач ад Полацка да фіна-вугорскіх плямёнаў. Прыгоды працягваліся. Што рабіў князь на поўначы, дакладна невядома. Але ўжо ў 1069 годзе ён разам з войскам фіна-вугорскага племені Водь паспрабаваў захапіць Новгарад, але быў разбіты і ўзяты ў палон. Новгарадскі князь Глеб Усяслава чамусьці адпусціў. Мы не ведаем чаму. І вось у 1071 годзе Усяслаў з войскам Водзі з'явіўся пад сценамі Полацка і вярнуў сабе горад, выгнаўшы Ізяслававага стаўленіка. Князь вярнуўся дадому. Напэўна, дзесьці ў гэты час пачаў складвацца міф пра Усяслава як чараўніка. Ну, мяркуйце самі. Паехаў ён да гэтых дзікіх язычнікаў, да Водзі, і вельмі хутка стаў у іх аўтарытэтам. А язычнікі яны ўсе хто? Правільна, усе яны чараўнікі. Ну альбо, чаму новгарадскі князь адпусціў Усяслава, свайго ворага, з палону? Нешта там нечыста. Ну, зрэшты, і да гэтага Усяславу дзіка шанцавала. І спору бы яго дасталі. І на Нямізе ён з'явіўся раптоўна перад войскам Яраславічу. Ніхто яго там не чакаў. Як у яго ўсё гэта атрымлівалася? Всеслав князь людям судяше. Усяслав князь людей мірыў, з князькімі гарадамі дамаўляўся, а сам па начах воўкам рыскаў, з Кіева дасягаў на пеўняць мутракані, вялікаму хорсу воўкам шлях перацінаў. Яму ў Полацк пазванілі ютранню рана, званы святой Сафіі, а ён у Кіеве звон пачуў. Вось і пайшла ў народзе легенда, што князь быў зачараваны. І ў слове пра паход ігараў і ў былінах пра Вольку Усяслававіча апісваецца, як князь можа пераўтварацца то ў птушку, то ў ваўка і апынацца ў розных землях Русі, выйграваць у бітвах, а калі не выйграваць, то прынамсі хітра збягаць з розных пастак. Узмацняе гэты вобраз і яшчэ адно цікавае супадзенне. У той час па Русі хадзілі валхвы. Волф – гэта ці то знахар, ці то чараўнік, ці то адэпт старых дахрысціянскіх культаў. Але гэтых валхвоў было досыць шмат, яны жылі ў розных гарадах Русі і мелі свой уплыў. Вось жа, валхвы пачыналі смуты, а то і цэлыя паўстанні, то ў Новгарадзе, то ў Ростове, то ў Кіеве, якраз у той момант, калі гэта было выгодна Усяславу. І зараз ужо не разбярэшся, ці то супадзенне такое было, ці то гэта было першы прыклад выкарыстання тэхналогій гібрыдных войнаў на землях Русі. Ого, спецаддзел баявых магаў, метадычка гібрыдных войнаў. Дык гэта ўсё Усяслав прыдумаў? Нічого себе, прагрэсіўны паліттэхнолаг. А няго ж, это вам не нейкі там нішчымны граф Дракула. Дык вось,
Пасля 1071 года Ярославічы яшчэ 15 год спрабавалі выбіць Усяслава з Полацка і падпарадкаваць сабе гэта вялікае і вельмі важнае княства. Яны хадзілі паходамі, спальвалі гарады, але пасля 1084 года плюнулі на гэту справу і зарынуліся ў свае ўнутраныя інтрыгі. Полацк застаўся вольным. Да самай смерці Усяслава ў 1101 годзе Полацк вельмі рэдка ўзгадваецца ў летапісах, а значыцца, там быў мір. Усяслаў Чарадзей кіраваў Полацкам цэлых 57 год. Фантастычная лічба, у тыя часы столькі проста не жылі. Прычым палову з гэтага часу у Полацку панаваў мір. Это таксама вельмі рэдкае дасягненне. Менавіта Усяслаў умацаваў полацкае княства настолькі моцна, што дынастыя полацкіх князёў, нягледзячы на пастаянны ціск Кіева, дажыла да часоў ВКЛ і ўлілася ў крываток новай тутэйшай дзяржаўнасці. Таму мы і кажам, што наша гісторыя пачынаецца ад Полацка. Дык а што з ваўкалакам? Ну а што ваўкалак? Часам зручна, калі цябе лічаць крыніцай звышнатуральных сілаў. Это дапамагае наладжваць сувязі.